Паверце, у шэрых дзюн душа ёсць, і яшчэ якая. Гэтыя дзюны, гэта такія старажылы ўзбярэжжа, марскога ўзбярэжжа. То есть, калі жоўтыя дзюны моладзь толькі сфарміраваліся з таго пясочка, які вызміваў вецер, то шэрыя гэта сталыя, аброслыя мохам і жыццёвым досведам сваякі. Яны знаходзяцца ледзь далей ад вады, пакрытыя расліннасцю, лішайнікам, мохам, травой, часам нават кустамі. Ну і дзякуючы ўсяму гэтаму зялёна-шэраму дывану яны атрымалі сваю назву. Фармуюцца яны дзесяцігоддзямі, і гэта амаль як вытрыманае віно, толькі пясчанае, а не пітное. Ну і сустракаюцца яны па ўсім узбярэжжы Балтыкі, ад Нямецчыны да Эстоніі. Шэрыя дзюны з'яўляюцца домам, які насяляюць унікальныя віды раслін і жывёл, прыстасаваных да суровых умоваў, напрыклад, дэфіцыту пажыўных рэчываў, моцным вятрам, ну і перыядычным пясчаным нагонам. Ну і тут можна сустрэць рэдкія расліны, рэдкіх жывёл, якія растуць або жывуць больш нідзе. Яны таксама вельмі далікатныя.